Прывітанне. Вітаю, Настя. Дзяржаўныя СМІ ў Беларусі любяць казаць: у нас няма дыскрымінацыі жанчын. Усе грамадзяне маюць роўныя магчымасці. Але ці так гэта насамрэч? Ці ведаеце вы, што ў Беларусі жанчыны складаюць 52% насельніцтва, але, напрыклад, сярод кіраўнікоў іх адзінкі, а кожная трэцяя жанчына сутыкаецца з дыскрымінацыяй на працы альбо пры прыёме на працу. Уявіце сабе сітуацыю. Выпускніца універсітэта прыходзіць уладкоўвацца на працу, але на сумове чуваць. А дзяцей калі плануеце? Мы не можам рызыкаваць. Возьмем мужчыну або жанчыну з дарослымі дзецьмі. І гэта тыповая дыскрымінацыя, якую складана даказаць. Але яна адбываецца штодня. Вось фундамент няроўнасці, які пачынаецца задоўга да нараджэння дзіцяці. Жанчына вымушана стаяць перад выбарам. Або сям'я, або самарэалізацыя у прафесіі, творчасці, грамадскім жыцці, бо ўся адказнасць за дзяцей і сямейны дабрабыт пераважна на жанчынах. І гэта не толькі культурная традыцыя, але і палітыка дзяржавы. Потым мы здзіўляемся, чаму ў Беларусі не нараджаюць дзяцей, чаму нацыя вымірае. Што робіць краіну мацнейшай? Армія, тэхналогіі, экспарт. А калі прасцей, даць магчымасць кожнай жанчыне рэалізаваць сябе цалкам. Хаця б так, як гэта могуць зрабіць мужчыны. У працы, кар'еры, грамадзянскім жыцці, у палітыцы і кіраванні дзяржавай. Гендерная няроўнасць і дыскрымінацыя – гэта не проста жаночая праблема. Гэта патэнцыял, які краіна сёння страчвае. І змаганне за роўнасць – гэта наша агульная задача і мужчын, і жанчын. Дамагчыся сапраўднай роўнасці. Гэта шлях, каб зрабіць грамадства ў Беларусі больш бяспечным і паспяховым, а таксама ўмацаваць беларускія сем'і. Калі мы гаворым пра гендерную няроўнасць, трэба адразу адкінуць міфы і паглядзець праўдзе ў вочы. Беларускае грамадства знешне выглядае дастаткова роўным. Жанчыны пераважаюць ва ўніверсітэтах, працуюць у медыцыне, адукацыі, прысутнічаюць у дзяржаўным сектары, а ў мясцовых саветах іх амаль 48%. Але ўсё гэта фасад. За імі хаваюцца глыбокія сістэмныя праблемы. На рынку працы жанчыны менш зарабляюць, рэдка атрымліваюць павышэння, часта аказваюцца нязручнымі. Каля 60% тых, хто скончыў ВНУ ў Беларусі, гэта жанчыны. Але іх рэалізацыя абмежаваная. Няма гнуткасці графіку, няма падтрымкі, калі ты маці. І таму яны амаль не прадстаўленыя на кіраўнічых пасадах, асабліва ў прыватным бізнесе. Жанчыны сустракаюцца з вертыкальнай дыскрымінацыяй. Яны працуюць у галінах з нізкай аплатай і амаль не трапляюць на ўзровень прыняцця рашэнняў. Няроўны догляд за дзецьмі – асноўная прычына страты кваліфікацыі і магчымасці для жанчыны. 99 дэкрэтных адпачынкаў у Беларусі бяруць жанчыны. Гэта значыць, што яны на некалькі год выпадаюць з рынку працы і часта ўжо не вяртаюцца. Мужчыны не атрымліваюць аніякай матывацыі быць бацькамі на роўных. У выніку роля таты зводзіцца да грашовага забеспячэння. Інфраструктура для сумяшчэння працы і сям'і амаль адсутнічае. Яслі і міні-садкі ў дэфіцыце, асабліва ў буйных гарадах. Гнуткія графікі не падтрымліваюцца. Міжнародны параўнальны кантэкст паказвае, як шмат мы страчваем. Частка мужчын, што выкарыстоўваюць бацькаўскія адпачынкі, у Германіі састаўляе больш 25%, у Швецыі 90%, сярэдні ўзровень у ЕС каля 30%, а ў Беларусі менш за 1. Што такое гендер? Давайце спачатку разбярэмся з вызначэннямі. Слова гендер сёння выклікае шмат спрэчак, непаразуменняў, нават канспіралагічных тэорый. Таму важна растлумачыць, што такое гендер у разуменні хрысціянскіх дэмакратаў. Гендер – гэта сацыяльны вымер чалавечай ідэнтычнасці, цесна звязаны з біялагічным полам і заснаваны на прыродным падзеле мужчыны і жанчыны. Згодна з хрысціянска-дэмакратычнай традыцыяй, мужчына і жанчына створаны рознымі, але роўнымі паводле сваёй годнасці. Гендерныя ролі не з'яўляюцца штучнымі. Яны працягваюць прыродныя адрозненні і адлюстроўваюць натуральную ўзаемадапаўняльнасць у сям'і, выхаванні і грамадскім жыцці. Правацэнтрысцкі погляд адмаўляе канцэпцыю, што гендер – гэта выключна сацыяльны канструкт.
Мы выступаем супраць радыкальнага гендернага канструктывізму, які прапануе неабмежаваную самавызначальнасць асобы, адмяняе традыцыйнае разуменне мужчынскасці і жаночасці і ігнаруе прыродны парадак. Хрысціянская дэмакратыя зыходзіць з наступных прынцыпаў. Прызнанне роўнасці, годнасці і правоў мужчын і жанчын, але не іх аднолькавасці, абарона правы жанчыны на мацярынства, сям'ю і сацыяльную справядлівасць, разуменне сям'і як саюзу мужчыны і жанчыны, асновы грамадства, падтрымка рэальнай роўнасці магчымасцяў, але без навязвання ідэалогіі гендернай нейтральнасці. Гэты падыход заснаваны на хрысціянскай антрапалогіі, якая бачыць чалавека як носьбіта прыроднай годнасці, адказнасці і ўзаемных абавязкаў у грамадстве. Гендерная палітыка з гэтага пункту гледжання павінна абапірацца на павагу да прыроднага парадку, ролі сям'і і маральнай традыцыі, а не разбураць іх. Што канкрэтна мы прапануем? Вось важныя крокі для таго, каб роўнасць была не толькі на паперы, а і ў жыцці. Закон супраць гендернай дыскрымінацыі. Пачнем з базавага. У Беларусі ўсё яшчэ няма асобнага закона, які б забараняў дыскрымінацыю па прыкмеце полу. Таму мы прапануем прыняць закон аб роўных магчымасцях, які дасць канкрэтныя механізмы абароны правоў у судзе і ўвядзе адказнасць за дыскрымінацыю. Роўныя правы ў працоўным кодексе. Не менш важна замацаваць роўнасць і на рынку працы. У працоўным кодексе павінны з'явіцца нормы, што забараняюць прамую і ўскосную дыскрымінацыю. Мы таксама прапануем гарантаваць права на гнуткі графік, вяртанне пасля дэкрэту і правядзенне гендерных аўдытаў на прадпрыемствах. Бацькоўскі адпачынак для абодвух. Сёння амаль увесь дэкрэт цалкам кладзецца на жанчыну. Хрысціянскія дэмакраты прапануюць зрабіць падзел адпачынку справядлівым. Не менш за 30% павінны браць мужчыны. Дапаўняюць гэта дадатковыя выходныя, бонусы для сямей і інфармацыйная падтрымка актыўнага бацькоўства. Яслі для кожнай сям'і. Без даступных ясляў шмат маладых бацькоў не могуць вярнуцца да працы. Таму мы прапануем праграму «Яслі для кожнай сям'і». Падтрымка стварэння ясляў пры прадпрыемствах, падатковыя льготы і механізм ясельнага ваўчара, які ідзе за дзіцём, незалежна ад таго, дзе ён ходзіць у садок, у дзяржаўную або прыватную установу. Адукацыя падчас дэкрэту. Гэта магчыма. Дэкрэт не павінен адрываць жанчыну ці мужчыну ад прафесійнага жыцця. Мы бачым вырашэнне ў онлайн-адукацыі, ваўчарах для навучання, кароткіх сертыфікаваных курсах і ментарскіх праграмах, даступных нават у рэгіёнах. Сямейны гвалт не прыватная справа. Гвалт у сям'і праблема, пра якую часта маўчаць. Мы патрабуем прыняць закон аб абароне ад сямейнага гвалту з цэнтрамі дапамогі, ахоўнымі ордэрамі і прафілактыкай на мясцовым узроўні. Празрысты найм, без стэрэатыпаў. Калі жанчына не атрымлівае павышэнне, бо яна будзе ў дэкрэце, гэта трэба змяніць. Мы выступаем за празрыстыя працэдуры найму, публікацыю гендернай статыстыкі кампаніі і ўвядзенне сляпых этапаў конкурсаў. Не харасменту і прыніжэнню. Сексуальныя дамаганні не жарты. У Беларусі няма ні вызначэння харасменту, ні механізмаў абароны. Наша пазіцыя – унесці дакладныя нормы ў законы, стварыць канфідэнцыяльныя механізмы скаргаў і навучыць студэнтаў, кіраўнікоў, супрацоўнікаў гендернай этыцы. Падрабязней пра нашу платформу можна дазнацца па спасылках у опісе роліка. Цяпер вы разумееце, што гендерная роўнасць – гэта не толькі пра жанчын. Гэта пра нас усіх разам. Пра жанчын і мужчын, усё грамадства. Гендерная няроўнасць для жанчыны – гэта нездзейсненыя мары і асабістая драма. Для краіны і сем'яў страчаны патэнцыял. Таму самы просты шлях зрабіць Беларусь удвая мацнейшай – забяспечыць рэальную роўнасць для беларускіх жанчын, узмацніць голас і ролю беларусак у жыцці нашага грамадства. Калі табе блізкае то, пра што мы казалі, падзяліся відэа. Раскажы, каму трэба, скінь сябрам, напішы нам, калі хочаш далучыцца. Малы крок – гэта таксама крок. І ўсё пачынаецца з размовы.